За першыя выхадныя мая на тэрыторыі Брыста зафіксавана 6 пажараў. Агнём знішчана адна пабудова і адна адзінка тэхнікі, пашкоджана 8 пабудоў. На жаль, не абышлося без трагедыі. У вёсцы Чэрні Брэсцкага раёна 2 чалавекі атрымалі траўму падчас пажару. Гаспадар дома 1950 года нараджэння і яго зяць 1980. Абодва мужчыны шпіталізаваны, прычына ўзгарання высвятляецца. Сігнал пра знаходжанне загінуўшага чалавека ў доме з прыкметамі пажару вартавальнікі атрымалі з вёсцы Шумакі Брэсцкага раёна. Работники МЧС обнаружили, что огнем поврежден пол возле печи, закопчены стены и потолок в жилой комнате. Предварительно установлено, что погибшего мужчину, хозяина домовладения 1944 года рождения, обнаружил его брат, который пришел навестить его. За мінулыя выхадныя на дарогах вобласці зарэгістравана одно дарожна-транспартнае здарэнне. Аварыя адбылася ў Драгічынскім раёне. Паводле папярэдняй інфармацыі, 27-гадовая жыхарка вёскі Хумск рухалася на аўтамабілі маркі «Сітраін» па аўтадарозе Застаўе-Крамно. На закруглении дороги не справилась с управлением транспортного средства, допустила выезд на левую обочину, после чего столкнулась с придорожным деревом. 42-летний житель деревни Кремно Драгичинского района с травмами госпитализирован в Драгичинскую центральную районную больницу. Установлено, что водитель и пассажир были пристегнуты ремнями безопасности. По факту ДТП проводится проверка. Праваахоўнікі затрымалі серыйнага злачынцу. У Ленінскі раённы аддзел унутраных спраў Брыста неаднаразова звярталіся жыхары разнастайных дамоў абласнога цэнтра са скаргай на знікненне маёмасці з падвальных памяшканняў. У асноўным гаспадары не далічваліся будаўнічых матэрыялаў і інструментаў. Затрыманы неаднаразова судзімы. Мужчина буквально недавно освободился из мест лишения свободы, а задержан он был по горячим следам и с поличным. При нем находились похищенные вещи, в том числе это была бензопила и строительный фен и другие строительные инструменты. На сёння следчымі дана прававая ацэнка дзеянням фігуранта.